Вітаю, шановне господарство! Ви на каналі Астрологія, Історія Рок-н-Рол або на тіктоку Астромах. З вами Наталя Сліж. І як я обіцяв у попереднім ролику, сьогодні ми розмовляємо про шептух. Це реально вельми цікавий, вельми класний феномен, до якого звертаються увесь час етнографи, якому присвячено вельми шмат книжок і який потребує уваги. Адкуль і як з'явілася гэта з'ява, гэты феномен, канешне, зараз вельмі цяжка сказаць, таму што ў асноўным ўсё, што мы маем, гэта якраз даследаванні этнографаў, якія мелі магчымасць кантактаваць менавіта непасрэдна з шаптухамі. І гэта ўсё пачалося даследаванне з 19 стагоддзя. Ну, а калі вам цікава што-то з сучаснага, то, напрыклад, у 2009 годзе была надрукавана кніжка «Замовы». Апошніх з выдань выйшла на польскай мове Эвеліны Саданович «Шептухі. Рэлігійнасць Людова Падляссю». І я бы яшчэ вельмі параіла таксама полацкі этнаграфічны зборнік «Народная медыцына беларусаў Падзвінне». Таксама адзін з такіх вельмі цікавых зборнікаў, у якіх можна многа што знайсці цікавага для сябе. Калі браць з пункту гледжання практычнага, чым займаюцца шаптухі, у якіх выпадках да іх звяртаюцца? Якраз гэтым займаюцца жанчыны, перадаюць свае веды з пакалення ў пакаленне, і робяць яны менавіта спецыяльныя абряды, якія суправаджаюцца замовамі на розныя выпадкі. І выпадкі гэтыя якраз звязаны, можна падзяліцца на такія две вялікія катэгорыі. Гэта хваробы, і хваробы вельмі рознага плану. Калі паглядзіце вы на замовы, то там сустракаецца ад зубнога болю, ад галаўнога і іншага. І таксама вельмі папулярнае і то, што нават медыкі ў свой час адпраўлялі да шаптух, это рожа, бо якраз такое захворванне, да якога вельмі складана лічыцца, а праз шаптухі замовы гэта вылечваецца. Таксама шаптухі вылечваюць такія рэчы, звязаныя з сурочэннем і з перапалохамі. Это такая другая буйная група, бо перапалохі таксама такая цікавая рэч, асабліва калі дзеці напалохаліся. Ні адзін псіхолог вас не выправіць і не вылечыць, а 3 сеанса ў шаптухі будзе дастаткова, каб дзіцё супакоілася, перастала палохацца. Таксама пэўныя віды сурочення таксама вылечваюцца праз гэтыя замовы. І якраз зараз менш, канешне, людзей, якія гэтым займаліся, але больш за 30 гадоў, да яшчэ раней, у вёсцы практычна ў кожнай былі шаптухі, і яны якраз свае веды перадавалі з пакалення ў пакаленне, яны свае замовы ведалі, і ўжо калі прыходзіла такая ўжо амаль апошняя рыса, калі яны ўжо адчувалі, што старасць такая, немоц, і яны імкнуліся перадаваць свае веды, надыктоўвалі гэтыя все свае замовы каму-небудзь з блізкіх. Аднак гэта не азначала, што кожны мае гэтыя здольнасці якраз займацца шаптаннем. І якія кампаненты ў гэтым плане важныя. На маю думку, тут вельмі істотная рэч сама моц чалавека, таму што для такой прафесіі, якая мае такое лекарскае значэнне, вельмі важна пэўная энергія, якая магла бы проста супакоіць чалавека, і такая больш такая спакойная, пазітыўная энергія. Другі істотны момант здольнасці да гэтага, жаданне з гэтым працаваць, таму што да такіх людзей рэальна звяртаюцца вельмі шмат людзей, і такія патокі вытрымліваць цяжка. Яшчэ адзін момант, гэта вельмі істотны, гэта голас шаптухі. Не ў кожнага чалавека ёсць голас, які дае магчымасць так працаваць з тэкстам, таму што зараз апошнія даследаванні паказваюць вельмі важную ролю гука, яго вібрацыі. І калі шаптуха якраз не громкім голасам, а менавіта шэптам прагаворвае
у пэўным рытме. Пэўныя словы якраз яны маюць і лекавае значэнне, таму што не кожны голас будзе для гэтага пасаваць, а менавіта той, якім валодаюць гэтыя шаптухі. І яшчэ адна істотная рэч, што перадаюцца дадзеныя здольнасці, як правіла, з пакалення ў пакаленне па жаночай лініі. І проста калі чалавек захоча, пачытае замовы і прашэпча, яны не заўсёды будуць дапамагаць, таму што для гэтага не будзе хапаць яго ні ўласных здольнасцей, ні голасу, ні кампаненту. Або нават яшчэ такая рэч, што ніхто не перадаў яму гэты дар. Навучыцца гэтаму якраз вельмі і вельмі складаная рэч, таму што шаптухі маюць сваю спецыфіку. Ну і, канешне, у гэтым плане ўзнікае такое пытанне, а ці дапамагае гэты шэпт, ці дапамагае вылечванне захворванняў? Ну, першы аргумент, калі яны праіснавалі да сённяшняга дня, значыць, рэальна дапамагае. Другі момант, ад перапалохаў рэальна они дапамагаюць, і гэта адзін з лепшых сродкаў пры суроках і перапалохах, і ў гэтым рэальна ёсць помач. І я думаю, што мои паважаныя падпісчыкі таксама змогуць уздагадаць у сваёй біяграфіі, або яшчэ там прыклады з жыцця бацькоў ці дзеда з бабы, зварот да такіх асобаў, што яны маю надзею, што яны ў гэтым плане дапамаглі. І эфектыўнасць тых дапамогі ёсць, хаця з імі ўвесь час і змагаліся, і, напрыклад, і царква, і касцёл, там адносна іх могуць расказваць, што яны там невядома што робяць, і невядома, як там выкарыстоўваюць якія-небудзь д'ябальскія сродкі. Насамрэч, гэта адзін з такіх метадаў лячэння, іх адносяць да знахарак. І феномен вельмі цікавы і варты вывучэння. І я вам на пачатку прыводзіла літаратуру, якая стала звяртацца да іх, яшчэ і больш ёсць кніжак этнографаў, калі вы захочаце пачытаць. Ну і таксама нават быў зняты фільм на Падляшшы пра шаптух, і гэты феномен зараз вельмі моцна вывучаецца якраз на Падляшшы, таму што ў іншых рэгіёнах Польшчы ён менш уласцівы. Ну і калі вы памятаеце, то Падляшша моцна звязана з беларускімі землямі, гэта былая тэрыторыя Беларусі, і шаптухі як феномен да сённяшняга дня ён існуе і на тэрыторыі Беларусі, таксама Украіны. Вось такую караценькую інфармацыю я вам прывяла пра гэты феномен. Дзякую за ўвагу.